Вось, свято Благовещения, но з таких самых старажытных кажа, што звесткі пра яго ўжо з 4 стагоддзя і існуюць. І, канешне, і урачыста, адпаведна, святкуецца. Вот, трапарно чулі, да, днесь спасения нашего главизна, да, и еже от века таинства явления. Ось. Мы святкуем уцялеснення, да, Бога Сына. Одна из особ Святой Троицы становится человеком. И вот на думку, да, шэрага богословов, вось гэтыя словы, да, «радуйся, благодатная Господь с тобою», да, гэтымі словамі архангел Гаврил звяртаецца да вечна Девы Марыі, яны як бы адмяняюць тыя словы, якія былі сказаны у свой час Еве, да, пасля грэхападзення. Былі там такія такие тяжкие, суровые слова. Да, Господь Еве кажа, да, что ты у боли, да, будешь нараджать детей своих. Да, и это не просто означает, конечно, тяжарность и роды для женщины, это такое яшчэ тое, да, выпрабаванне. Я як мужчина могу только быть сведком, да, як моя жонка, мама моя колись, да, моих молодших братов и сестер нараджала, да, не могу только уявить, але не могу адчуць. Але тут нават не про гэта, да, гаворка, а про тое, што ўсё жыццё чалавека гэта боль і выпрабаванне, да, асабліва ў старым запавеце. Людзі читаюць Евангелие, все зразумеюць, і потым читаюць стары запавет. І насколько там ёсць описание, да, таких жорсткіх, да, падзей, да, крывавых расправ, да, і людзі кажуць, што іх бывае, што і не хапае сіл, да, не хапае сіл, па-першае, нават гэтае ўсё прачытаць, тым больш зразумець. Да, і вось гэтыя словы «радуйся, благодатная Господь с тобою», яны кажуць, да, што вось гэты стары запавет, да, час жорсткасці, час такой бесчалавечнасці, ён заканчваецца, да, і пачынаецца новая эпоха, да, новага запавету. Да, час, да, калі людзям трэба вучыцца, да, любові, да, адно да аднаго. І вось гэты час, да, становіцца, конечно, немагчымым дзякуючы Пресвятой Богородицы, да, дзякуючы вось гэтай жанчыне нават нельга сказаць, да, дзяўчыне, да, па сучасных уяўленнях гэты час, на той час Дева Марыя была старэйшай школьніцай, да. Вось, дзякуючы ёй, да, вось пачынаецца такая новая эпоха, да, у жыцці чалавецтва. Вот ёсць яшчэ такое пытанне, да, богословскае, а калі, да, у які момант, да, менавіта адбываецца вось зачацце, да, Бога уцялеснення. І тут трошки, да, звернемся до дыялогу архангела Гаврыила і Девы Марыі. Архангел Гаврыил вітае, гаворыць «радуйся», да, і кажа пра нараджэнне у яе, да, сына. І тут Богородица здзіўляецца. Яна кажа, як будзе гэта, калі я мужа не ведаю. І вось на думку свяцителя Григорія Неакісарыйскага, гэтае пытанне, яно было задано як бы не дарма, нават у іншым такім тоне, кажа. Гэта такое здзіўленне, оно звязано з тым, што Пресвятая Дева, яна дала зарок дзявоцтва, бясшлюбнасці. Да, і не просто як бы са свайго эгоізму, не з-за того, што там все мужики козлы, няма достойных. Да, гэта менавіта быў такі пост, да, устрыманне, да, ад усяго, што будзе адцягваць яе ад любові да Бога. Да, гэта была такая ахвярнасць.
Да, і да, вот няўжо мне прыйдзецца, да, вот калі я буду нараджаць да дзіця, няўжо мне прыйдзецца да адмовіцца, да, ад гэтага свайго зароку, да, ад свайго подзвігу, прыйдзецца да уступаць у шлюб, да, яна здзіўляецца, да, што рабіць, да, у чым загад, нават асцерагаецца, да, вось. Да, якби у гэтым такім тоне яе было пытанне. Але архангел Гаврыил гаворыць ёй: «Дух Святы найдзе на цябе, і сіла Усявышняга ахіне цябе». Да, ну і якби што гэта будзе незвычайным чынам, да, звышнатуральным. Вось, адбудзецца, ну, сапраўды цуд. І як у пацвярджэнне гэтых словаў ён кажа пра прыклад яе сваячніцы, да, Лізаветы, якая да, ўжо у вельмі сталым узросце, у якім ужо як бы ненатуральна для жанчыны, ну, зачаць мець дзяцей. Да, ён кажа: «Вось Лізавета твая, яна ўжо некалькі месяцаў цяжарная». І гэта сведчыць пра тое, да, што не застанецца у Бога бяссільным, да, ніякае слово, да, што Бог можа, да, любы цуд здзейсніць, і ты, да, можаш нарадзіць, да, незвычайным чынам, да, не так, як звычайна людзі нараджаюцца. Да, і вот вернемся да гэтага, а от калі, да, менавіта. І вот святыя айцы кажуць, прыватнасці святы праведны Мікалай Кавасіла, і ён кажа, што гэтае уцялесненне, зачацце адбываецца не тады, калі архангел Гаврыил кажа: «Дух Святы найдзе на цябе, і сіла Вышняга ахіне цябе», а менавіта тады, калі Багародзіца на гэта згаджаецца. Вось. Яна кажуць: «Няхай вось я раба Гасподня, няхай будзе мне паводле слова твайго». Як бы Гасподь менавіта чакаў адказу. Да, чакаў адказу. І да, менавіта са слоў Багародзіцы, да, вось, адбываецца гэтае уцялесненне Бога Сына. І як бы пацвярджэнне гэтага святы праведны Мікалай Кавасіла, ён піша такое: «Уцялесненне было не толькі справай айца, яго сілы і яго духу, але таксама справай волі і веры Найсвяцейшай Дзевы. Без згоды беззаганнай, без садзейнічання яе веры гэты план застаўся б нездзейсненым, гэтак жа, як і без дзеяння саміх трох асоб Бажэственнай Троіцы. Толькі пасля таго, як Бог наставіў і пераканаў Святую Дзеву, ён прымае яе ў маці і запазычвае ў яе плоць, якую яна яму з радасцю дае. Як ён уцялесніўся добраахвотна, гэтак жа было яму угодна, каб і яго маці нарадзіла яго свабодна і па сваёй добрай волі». Да, ну і тут святыя айцы таксама дадаюць, што, канешне, вот не весь гэты дыялог, які адбыўся, да, паміж архангелам Гаврыілам і Дзевай Марыяй, ён адлюстраваны, да, на старонках свяшчэннага пісання. Да мы можам, ну, зрабіць вывады, асабліва пасля вот прароцтва праведнага Сімеона Богапрыімца, што бы абяцалася, да, вось не толькі вось цуд, да, але гаварылася прама, што гэта будзе таксама выпрабаванне. Да, і той жа Сімеон Богапрыімец скажа, што, да, меч, да, праткне тваю душу. Да. І, ну, як бы ён усё расказваў, як бы і нічога не хаваючы. Да. Дзеву Марыю тым ліку усведамляла, што гэта будзе вялікае такое жыццёвае выпрабаванне. Да, ці прама, да, ці ўскосна, але да, яна разумела, да, гэта, што і сын яе памрэ, і, магчыма, нават будуць такія здзекі, ну, ведаем, і зараз як бы так да гэтага ставіцца. Калісьці ў старажытнасці жанчына, да, нараджала, да, без мужа, да, ну чаму яна так нараджае? Да, вось, і, канешне, адпаведнае стаўленне, да, да яе было, але, ну, яна гэта разумела і, да, прымае вось гэты подзвіг, да, прымае волю Божую. Гэта сапраўды, да, было такое ахвярнае служэнне Богу і роду чалавечаму. Свяцитель Афанасій
Александрийский Афанасий Великий, он кажа, вот, что в гэтым плане вот, ён параўноўвае, ён кажа так: своей покорой и згодой Мария выказала свое вызнание веры. Да, вот вызнавать веру вот, можно словами, вот символ веры у нас есть, як мы веруем. Да, але треба вызнавать и не только словами, да, а ладом життя. Да, и вот, конечно, в этом приклад, да, Дева Мария, да, як вызнавать веру життем, да, справами. Вот, звичайно, на святы Богородичные читается апостол и урывок с послания апостола Павла до Яўрэяў. И там говорится в этом урывку про скинию, да, про скинию и якія рэчы там знаходзіліся. Ну, каўчэг запавету, да, прыгожа аздоблены золотом. У ім говорится, что лежали скрыжалі Моисея, на якіх написаны были заповеди. Жазло Аарона, да, як першасвяшчэнніка, якое вот, паводле Бібліі, оно там цудоўным чынам проросло. Вось. І манна нябесная, можа нешта яшчэ, да, забыўся. І вот як бы тут бывае ўзнікае пытанне, да, вот якая сувязь, гэтыя рэчы, якія адносіны маюць да Пресвятой Богородицы. Да, а справа в том, что это самые каштоўныя были предметы, да, для Израиля. Яны захоўвалі, да, праз стагоддзі, да, пронесли. Вот. Ну, только уже падчас Вавилонского полону, да, калі быў Иерусалим узяты царом Навуходоносором, спалены, ну, яны были страчаны. Да, але вот нават памяць, да, про іх неслі. Это найвышэйшае, да. Бывало так, что трапляліся гэтыя рэчы, да, у руки захопнікаў, і адразу ж израильтян был план, як іх адваяваць, да, тому что это были знаками, ну, каштоўныя прадметы, знаками прысутнасці, да, Бога сярод Израиля. А чему читается вось гэты урывак? Да, справа ў тым, что у нас есть вот такое свято, да, увядзенне ў храм, да, Пресвятой Богородицы. И его сэнс на вот богослужебных текстов, что сама Богородица, да, стала храмом, да, и она уместила у себя, да, стваральника нашего сусвету и нашего життя. Ну, да, за яе праведность. И думка такая, да, что на самой справе это, конечно, важные рэчы, да, важные рэчы, безумоўна. Вось тыя святыні, і у нас ёсць святыні, такія каштоўнасці, да, рэлігійныя свяшчэнныя прадметы. Але вось найвышэйшым скарбам, найвышэйшай каштоўнасцю для нашага Бога, для нашага стваральніка является чалавек. Як Пресвятая Дева приняла у себе Бога, ну, не только как бы механично, да, приняла, да, а была удостоена гэтага за свою святость, за свою праведность, да, так и наивысшим скарбом для Бога, наивысшей радостью для Его является, коли человек, да, прымае у себе Бога, да, так само своим розумом, да, у своих думках, да, своим, да, очищенным сердцем, да, вось гэта, да, найвялікшы скарб, да, даражэйшы для нашага стваральніка за ўсё золото свету, да, за все дыяманты, да, нашей планеты. Вось, і в гэтым, да, будем так стараться жить, да, вот, кіруючыся прыкладам Пресвятой Девы Марии, да, каб стать такими каштоўнымі, да, найдаражэйшымі для Бога стварэннямі, істотамі. Спасі Господи всіх вас за вашу святую молитву.